Эта книга была написана за те 3 годы, якія мне давялося адбываць за плошчу 2010. Я думаю, что большасць тут прысутных ведае, былі акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў у 2010 годзе, і шмат каму давялося пасля гэтага праходзіць следства, суды і адбываць пакаранне. Для мяне гэтая кніга пачалася менавіта ў зале суда за плошчу. Было это дастаткова цікава. Паказанняў на следстве не даваў, на суде таксама не даваў, і за мяне сведчылі тыя, хто падтрымліваў. Некалькі чалавек напісалі рэкамендацыі. І вось адну з такіх рэкамендацый згуртавання беларусаў свету бацькаўшчына суддзя зачытвае. Сэнс рэкамендацый такі: калі ласка, не саджайце селярынца, ён харошы. Мінулы раз, калі ён сядзеў за палітыку ў Малым Сітна, ён напісаў кнігу «Лісты з лесу». Кнігу наша Ніва прызнала лепшай кнігай 2007 года. В гэты момант я бачу, прокурор таки падымаецца з-за стола з шырачэзнай усмешкай, голливудскай такой. Я мало бачу, каб беларускія прокуроры усміхаліся, а каб так усміхаліся, не бачу ні разу ў жыцці. Вось, і прокурор так аж нахіліўся ў залю, каб падзяліцца з усімі такой дасціпнай рэплікай, сказаць штосьці такое ўдалае, але ён стрымаўся, сеў на месца. А ў мяне сэрца ёкнула, я зразумеў, што ён хацеў сказаць. Сядзеў селярынец, напісаў кніжку, пасядзіш яшчэ, напішаш яшчэ. Следство мы проходили у американцев, так званое, это турма КДБ, у центре Менску, там у дворику КДБ, будинку с вежечкой желтенькой, ведаете, на проспекте. Турма там на 18 камер только, але адзіная у Беларуси КДБ. Натурально там сидят те, кто по-буйному, як кажется, трапил. Так? То есть буйные коррупционеры, генералы, предпринимальники, миллионеры, топ-менеджеры компаний, кіраўнікі буйных заводов. Это была такая певная школа жыцця. Там сидел топ-менеджер Дарыды. Дарыда, мінералка, ведаеце, яго взяли там з нейкім хабарам 75 000 доляраў, і казаў, не грошы, там зараблю яшчэ, значыць, але яго вельмі грызла, ён літаральна просто вот там грыз пальцы, і ён казаў, знайшлі одну фальшивую сотку в этих 75 000. І так крыўдна, дзе же ты аміргнуў, дзе же это все-таки, хтосьці ж мяне так надурыў, не было ж когда 75 000 доляраў, но хтосьці надурыў яго, ён просто мучыўся і пакутаў некалькі дзён. Вот. Там сидел миллионер из России Сергей Иванович, який возил колоннами левое палево. Звычайно колонна ночью пересекала администрацийную зараз межу, значит, Смоленской области и Витебской области. На межи стояла машина департамента финансовых расследований, колонна спынялась. С машины ДФР выходит человек, ему вручалось $5000 наявными, абонентская плата, так это называется, значит, ну и колонна ехала далее. В некий момент абонентская плата была повышена до 10 000. Не сговорились. И вот был там один такой цікавый персонаж, про якого я и хочу трошки розповісти. Александр Алексеевич, генеральный, головний інженер тракторного заводу. Того самого тракторного завода, МТЗ, який ми з вами ведаємо. Його разом з некількими колегами посадили за виконання загада зверху о продажі тракторов. И этот самый Александр Алексеевич залазил на свой верхний шкана пасля прийому ежи, рабіў там ровар такі альбо уголки, ну трымаў сябе в норме, под 60, але бадзёры трымаецца. И что самое характерное, на полный голос распавядаў про процесс вырабу дэталяў на тракторном заводе. Про то, як робятся карданы, про то, як выплавляются лонжероны, про то, где они ломаются, як треба их менять. Это был такой радиотракторный завод. Ему уже все казали: Александр Алексеевич, тут 12 квадратных метров на 5 мужиков. Что вы творите? Мы уже который месяц чуем от вас это. Вы, калі ласка, там, ну, тишей. Мы разумеем, что вы хотите адчуваць себя в працоўнай атмосфере, для вас это комфортно. Вы сами себе распавядаете, причем там с усімі параметрами, до миллиметра, штангенциркули, там, ну, все просто было. Я ходжу так само, молюсь, Господи, за что мне такая кара? Мало того, что посадили зараз, значит, тиснуть. Вот, немагчыма там недобро помолиться, не обмерковать, там книгу пишу, а тут вот лезут эти детали тракторные уши, и все. И только когда я трапил на свою працу, запчастки, и мне кладаўшчык подвел до 2 самых великих стеллажов, сказал: Павел, самое главное, что ты повинен ведать, что в Пружанском районе 1000 тракторов Беларусь, мы их обслуговываем, и тебе треба зубово ведать, где какая деталь, где ломается, где она уживается и так далее. Я хлопнул себе по лобі. Господь вручил просто, адукавал. 3 месяца просто грузил меня этими тракторными деталями. Одним з перших, хто до мене звернувся, уже у спецкомендатуры,
гэта быў рэдактар нашай Нівы Андрей Дынко, які сказаў: Павел, пішыце. Думаю, господи, это ж малым сітна было значна прасцей пісаць. Там была вёска, за межы якой нельга выходзіць. Там можна было сустракацца з жыхарамі, там можна было, кажуць, за пару десяткаў кіламетраў на лясной дзелянцы пагаманіць з лесавікамі. Былі тэмы, было пра што пісаць, а пра што пісаць тут. Закратаванае памяшканне, былая казарма, там дзе 100 асуджаных, выхад за межы гэтага будынку, прылеглую тэрыторыю 50 метраў, это з дазволу дзяжурнага, а выезд толькі один раз на тыдні, давялося з боем дамагацца у царкву на некалькі гадзінаў па загадзя вызначаным маршруце. Таксама, здаецца, шмат чаго не ўбачыш. То есть царква, машына, прыязджаеш назад. Праца, бетонны ангар 300 метраў ад спецкамендатуры, запчасткі. Здавалася, пра што пісаць. Але Гасподзь усё зладзіў па-свойму. Па-першае, сярод тых, хто адбываў пакаранне, 100 чалавек у гэтай спецкамендатуры, это практычна 100 лёсаў. Пра кожнага чалавека можна напісаць кнігу, а часам поўны збор твораў выдаць. Таму, канешне, вельмі цікавых гісторый там хапала. Па-другое, дабраславіў Бог з бацюшкам, да якога я трапіў у царкву. Ён арганізаваў справу так, што кожны раз, калі мне дазвалялі ехаць у царкву, ён падбіраў аднаго ці двух новых людзей, хто мог мяне завесці або быў разам са мной у машыне. І такім чынам забаронена сустракацца ў пружанах, але па дарозе за 15 хвілінаў я за гэтыя 2 з нечым гады сустрэўся з лепшымі людзьмі раёна, краязнаўцамі, настаўнікамі, выкладчыкамі, пастарамі, тымі, хто прыхільна ставіцца. І некалькі дзесяткаў чалавек прайшлі праз гэтыя паездкі ў царкву.